Прывітанне. Сёння ў нас вельмі цікавая і, я б сказаў, важная тэма эпіграф. Мы з вами разбярэмся, што ж гэта такое, як яго правільна аформіць і самае галоўнае, якую ролю ён адыграе ў літаратуры. Бо гэта, паверце, не проста нейкая цытата на пачатку твора, а сапраўдны ключ да разумення ўсёй аўтарскай задумы. Так, давайте хуценька зірнем, што нас чакае. Спачатку, канешне, даведаемся, што такое эпіграф. Потым паглядзім, як ён выкарыстоўваецца ў літаратуры і чаму яго так трапна называюць прыступкай да тэксту. Пасля гэтага крыху попрактыкуемся. Ну і ў канцы, як заўсёды, праверым сябе. Паехалі! Ну што ж, пачнем з самага пачатку, з асноў. Што ж это за звер такі, эпіграф? Калі казаць простой мовай, то эпіграф – гэта такая сціслая, але вельмі ёмістая падказка ад аўтара. Уявіце, гэта можа быць нейкае выслоўле, кароткі ўрывак з іншага твора ці нават прыказка. І вось гэтая маленькая дэталь адразу задае тон, настрой і, што самае важнае, накіроўвае нашы думкі ў патрэбным кірунку, дапамагаючы злавіць галоўную ідэю. А вось гэта проста класічны, хрэстамаційны прыклад. Толькі паглядзіце. Іван Меліш усяго ў 3 словах здолеў выказаць глыбокую пашану і любоў да самых галоўных, вечных каштоўнасцяў бацькоў і родзімы. І гэтыя словы, яшчэ да пачатку самой гісторыі, рыхтуюць нас да ўспрымання яго грандзіознай палескай хронікі, дзе ў цэнтры ўсяго лёс людзей на іх роднай зямлі. Моцна, праўда? І тут, ведаеце, ёсць вельмі важны момант. Як усё гэта правільна аформіць? Запомніць трэба ўсяго 3 простыя рэчы. Першае. Эпіграф заўсёды пішацца справа. Другое. Ніякіх двукосцяў. І трэцяе. Імя аўтара цытаты ці крыніца на новым радку. Таксама справа. Всё вельмі проста. А вось, калі ласка, выдатная ілюстрацыя гэтых правілаў. Бачым эпіграф, прысвячэнне ад Фёдора Михайловича Янковскага. Всё як трэба. Размешчаны справа, двукосця няма, подпіс аўтара на наступным радку. Дакладна і па правілах. Добра, з асновамі разабраліся. А цяпер давайце капнём крыху глыбей. Паглядзім, як эпіграф працуе ў літаратуры на прыкладзе тэксту вядомага літаратуразнаўцы Вячаслава Рагойшы. Прааналізуем яго погляды. Пачнём, як кажуць, з самых вытокаў. Само слова «эпіграф» прыйшло да нас з грэчкай мовы, дзе эпіграф азначала проста надпіс. Але Вячаслаў Рагойша падкрэслівае, што сёння гэта не проста нейкі надпіс, а менавіта цытата ці трапнае крылатае выслов'е, якое стаіць после загалоўка і, па сутнасці, раскрывае нам усю глыбіну твора. Дык адкуль жа аўтары бяруць гэтыя трапныя цытаты? О, тут крыніцы самыя розныя. Гэта можа быць народная мудрасць, прыказкі, радкі з песнян. Гэта могуць быць афарызмы вялікіх мысліцеляў. Ну і, канешне, урыўкі з твораў іншых пісьменнікаў, прычым з розных эпох і краін. Атрымліваецца, такі ведаеце, дыялог паміж аўтарамі праз стагоддзе. Вось вам жывы канкрэтны прыклад. Паэт Віктар Шніп бярэ ў якасці эпіграфа знакамітыя радкі Уладзіміра Караткевіча «На Беларусі Бог жыве». І гэтая цытэта тут не для прыгажосці. Яна неверагодна ўзмацняе галоўную думку. Беларусь – гэта месца святое, благаслаўлёнае Богам. Эпіграф тут працуе як камертон, які адразу настройвае нас на патрэбную эмацыйную хвалю. Так, давайте цяпер усё гэта збяром у адно. Якія ж функцыі выконвае эпіграф? Ну, па-першае, самае відавочнае – інфарматыўнае. Ён задае тэму. Але гэта далёка не ўсё. Ён дапамагае нам глыбей зразумець праблему, якую ставіць аўтар. Ён нібыта падштурхоўвае нас да разважанняў, выклікае ў галаве пэўныя асацыяцыі, і ўсё гэта робіцца максімальна сцісла, трапна, афарыстычна. Ну што, гатовы крыху праверыць сябе? Першае пытанне. Узгадваем, якое азначэнне эпіграфу дае Вячаслаў Рагойша. Памятаеце, ён казаў пра цытату або крылатыя словы, якія раскрываюць самую сутнасць твора. Пытанне другое. Давайте успомнім, адкуль паэты чэрпаюць натхненне для сваіх эпіграфаў. Мы ж казалі, што спектр вельмі шырокі, і фальклор, і песні, і творчасць іншых пісьменнікаў, і мудрыя афарызмы. Так, трэцяе пытанне вяртае нас да прыкладу з Віктарам Шніпом. Дык навошта ён гэта робіць? Якая тут мета?
Ну, відавочна, каб узмацніць образнасць і максімальна дакладна сфармуляваць асноўную ідэю, апіраючыся пры гэтым на аўтарытэт вялікага класіка. І апошняе пытанне з гэтага блока. Якая ж галоўная асноўная функція эпіграфа? Мы вызначылі яе як інфарматыўную, бо менавіта эпіграф інфармуе нас пра галоўную думку і задае тэму для ўсяго, што будзе далей. Рухаемся далей. І зараз мы пагаворым пра адну вельмі трапную метафору. Эпіграф часта называюць ухаднымі дварыма ці нават прыступкай да разумення тэксту. Давайце ж разбярэмся, чаму гэта так. Вось перад намі тэкст з практыкавання на рускай мове. Аўтарка Ле Андрэева кажа вельмі важную рэч. Яна шкадуе, што многія проста прапускаюць эпіграф, не разумеючы, што ён, як і загаловак, гэта тыя самыя ухадныя дзверы ў тэкст. Гэта першы крок на шляху да галоўнай думкі. І каб нам было прасцей пераказаць гэтую думку па-беларуску, давайце зірнем на гэты невялічкі словнік. Бачым, што рускае «праскакиваць» — гэта наша «абмінаць» або «мінаць». Выстраіць, пабудаваць. Ну, а ключавая метафора «входная дверь текста» вельмі добра перадаецца як прыступка да разумення тексту. І вось што ў нас атрымляецца па-беларуску. Думка простая, але вельмі глыбокая. Ні ў якім разе нельга абмінаць эпіграф, бо ён разам з загалоўкам з'яўляецца той самай прыступкай, тым самым першым крокам, які дазваляе нам правільна ўвойсці ў свет твора і пабудаваць дакладнае разуменне яго галоўнай думкі. Гэта дапаможнік, якім проста грэх не скарыстацца. Так, тэорія гэта добра, але давайце ўжо пярэйдзем да практыкі. Зараз мы выканаем некалькі творчых заданняў, якія дапамогуць нам на ўласным опыце адчуць, як працуе эпіграф. Вось паслухайце гэтыя цудоўныя радкі Максіма Танка. Пра што яны? Да сачынення на якую тэму яны маглі б стаць проста ідэальным эпіграфам. Ну, відавочна, што гаворка ідзе пра нашу Беларусь, пра яе прыгажосць, багатую гісторыю, міфалогію. Таму тэмы напрошваюцца самі сабой. Мая родзіна, легенды і паданні роднага краю ці, напрыклад, гістарычная спадчына беларусаў. А цяпер две вельмі мудрыя цытаты ад Максіма Богдановича. Паглядзім, як яны працуюць. Першае. Адны жабракі могуць праз усё жыццё толькі браць. Гэта ж выдатны эпіграф для разважанняў пра духовную беднасць, пра спажывэцтва, пра розніцу паміж уменнем браць і уменнем аддаваць. Другая. Рупная пчала умее ў соты мёд сабраць і з горкіх кветак. Гэта проста гімн працавітасці, аптымізму і ўменню знаходзіць нешта добрае нават у самых складаных абставінах. А вось гэта ўжо заданне для самастойнай працы. Такое, ведаеце, маленькае даследаванне. Прапануецца зазірнуць на сайт Нацыянальнай бібліятэкі і знайсці эпіграф да сачынення на вельмі сучасную тэму. Якая будучыня ў кнігі? Цікавая задача, правда? Трэба пашукаць выказванні нашых класікаў, якія можна было б прымяніць да сённяшніх спрэчак пра папяровыя і электронныя кнігі. Ну і напрыканцы, давайте ўсё падсумуем і замацуем тое, што мы вывучылі. Гэты блок пытанняў дапаможа нам успомніць не толькі пра эпіграф, але і пра іншыя важныя рэчы, звязаныя з перадачай чужой мовы. Гэта такія, хутчэй, пытанні на паўтарэнне. Успомнім асновы. Спосабы перадачы чужой мовы – гэта простая і ўскосная мова. Маналог – гэта калі гаворыць адзін чалавек, а дыялог – калі размаўляюць двое ці больш. Ну а цытата, як мы ўжо добра ведаем, гэта даслоўная вытрымка з нейкага тэксту. А вось гэта важны момант, звязаны з цытатамі. Як ператварыць простую мову в ускосную? Вось наглядны прыклад. Простая мова перадае выказванне даслоўна, а в ускоснай мы нібыта пераказваем яго сэнс, выкарыстоўваючы складна-залежны сказ, часцей за ўсё са злучнікам «што». А цяпер невялікая задачка. Паглядзіце на гэты кавалок тексту. Тут відавочна дыялог, але ўсё звалена ў одну кучу, ніякіх знакаў прыпынку. Наша задача – правільна яго аформіць, каб было зразумела, хто і што кажа. І вось, калі ласка, як гэта павінна выглядаць. Зусім іншая справа, правда? Кожная рэпліка пачынаецца з новага радка і працяжніка. Словы аўтара аддзяляюцца ад слоў персанажа, таксама працяжнікам. Цяпер усё зразумела і структуравана.
І на завершение такое, ведаеце, пытанне не з падручніка, а для душы, на падумаць. Калі б гісторыя вашага жыцця была кнігай, які эпіграф вы б для яе абралі? Якая кароткая цытата ці выслоўе найлепш змаглі б перадаць галоўную ідэю пройдзенага вамі шляху? Гэта вельмі цікавае пытанне, над якім варта паразважаць.